Слова «шуфляда» служыць маркерам «свой-чужы». Яго не чулі на ўсход ад нас, і на расейскую перакласці яго адным словам немагчыма. А па-беларуску шуфляда азначае яшчэ і асаду для вакна, і нават сярэднявечную зброю. Аўдыё з вулічным апытаннем. Падкасты «Радыё Свабода». Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. У маніторынгу моўнай свядомасці сустрэтых на Менскай вуліцы людзей мы не маглі абмінуць хрэстаматыйную шуфляду. Што гэта такое, ведаюць або ўяўляюць практычна ўсе тутэйшыя людзі. Шуфлядка, это вот вытаскивается такой ящичек из тумбочки там откуда-то, да, из комода. Што ж, і паводле тлумачальнага слоўніка шуфляда гэта найперш, цытую, скрынка для рэчаў з невысокімі сценкамі, зробленая з дошак ці фанеры. У беларускай народнай мове гэтае слова са значэннем скрынка ў шафе, стале, зафіксаванае паўсюль. У шафе шуфляды, Астравецкі раён. Бялізну кладуць у шуфляду, Мастоўскі раён. Шкаф з адным шухлядам, гэта ўжо ўсход, Шуміленскі раён. У расейскай літаратурнай і дыялектнай мове такога слова няма. Але ці ўсведамляюць гэта нашыя людзі, якія лічаць сябе расейскамоўнымі? По-русски раньше говорили, конечно, она там обозначает выдвижной ящик стола. А вы хотели спросить еще, есть ли такое в белорусской мове? Нет, есть у российской мове. Российской мове? Я думаю, что есть шуфлядка. Потому что вот лично я когда на русском языке все время разговариваю, так шуфлядку употребляла, во всяком случае, да. Але такое эмпірычнае моўнае саманазіранне пераканаўча абвяргае прыезджы з Расеі. Это вы мне скажите, как по-русски сказать шуфлядка. А что это такое? Откуда я знаю, если я не белорус? Спадар зусім не разумее гэтага слова. Не дзіва. Гістарычна беларускае слова шуфляда германізм ад нямецкага «die Schublade», літаральна «высоўная паліца». Гэты германізм трапіў у беларускую і суседнія мовы, што знаходзіліся ў коле еўрапейскіх культурна-цывілізацыйных узаемаабменаў і магдэбургскага права. Мы не заўважаем, але з таго часу германізмаў у нашай мове поўна у галінах права, гаспадаркі, будаўніцтва, сталярства. Само слова «мэбля», «варштат», дзе тую мэблю рабілі, «шафа», «шрубка», «дрот», «шліфаваць», «гэблік» і «габляваць». Слова «шуфляда» ведаюць таксама іншыя мовы Вялікага княства і Рэчы Паспалітай – польская, украінская, літоўская, латыская. Праўда, з дзвюх апошніх яго выкаранялі, як славізм. Расейская мова не ведала яго ніколі. У расійскай не ведаю, але шуфлядка – гэта нешта такое в камодзе або в шафе. Есть? Некалі шуфляда была зброяй беларусаў у абарончых войнах супраць Масквы. Кроніка літоўская і жмойцкая апісвае зусім дэтэктыўную гісторыю. Цытую: «Няякі Астрамецкі, прусак, учыніў скрынку жалезную, у якой было рур-12, значыць 12 трубак, набітых і пораху поўна. Тую скрынку ўлажыў да шуфляды і так спарадзіў, że хто бы тую скрынку з шуфляды выняці хацеў, тады стаража, это, відаць, засцерагальнікі, мусіў рушыці, а так бы скрасала вагню». Канец цытаты. Далей было так. Папярэдзіўшы нашага гетмана, Астрамецкі паслаў тую шуфляду расейскаму ваяводу Шуйскаму, праз нейкага, як піша кроніка, вязня Маскаля. У Шуйскага ж акурат быў царскі гетман Харасцін. Напэўна, гэта нехта з сям'і Хварасціненых. І зноў цытую. Харасцін, хочачы выняці гвалтам з шуфляды оную скрынку, стаража парушыў, скрынка растрэснулася, і так порах верх дому сарваў. Харасціна самога і 4 баяраў зацных забіла, канец цытаты. Гэта 1582 год. Карацей, ледзь не палыхнула чарговая бітва ў хадзе вайны праз шуфляду. Вернемся ў сучаснасць. Нямала беларусаў свядома карыстаюцца гэтым словам. Не, ну шуфлядка. Вот, шуфляда – это шуфлядка, наверное. Я не знаю, нету, наверное, такого даже слова. Ну, я знаю, что нету в русском языке шуфляда, шуфлядка. Вот слышала, что нету. Я не знаю, я не общался с россиянами, но, возможно, используют, возможно.
Аднак мы карыстаемся гэтым словом, правда? Ну, конечно, используем его в ежедневном обиходе. Шуфляда адзін з нацыянальных маркераў. Скажыце, як часта вы чулі ад расейцаў, каб яны казалі «положи в шуфлядку»? Ці такога немагчыма такое у прынцыпе? Положи в шуфлядку? Наверное, нет. Во-первых, мы живем в Беларуси, и вряд ли здесь много россиян, которые говорят так. И я думаю, так говорят только у нас в Беларуси. Наколькі ж удалае гэтае слово, якое замяняе тры расейскія: выдвижной ящик стола, ці то шкафа. Яго ўжываюць, асмелюся экстрапаляваць вынікі нашага няхітрага зрэзу на ўсю краіну, мільёны беларусаў, у тым ліку як бы расейскамоўных, бо патрэбнае і шматзначнае. Высоўная палічка для кампутарнай клавіятуры – гэта ж таксама шуфляда. Зрэшты, слова яшчэ багацейшае сваёй семантыкай. Шуфлядаю таксама завуцца збітыя ў выглядзе прастакутніка дошкі, змешчаныя ў ваконным праёме, унутры якіх замацоўваюць раму, так кажа слоўнік. Гэта значыць, два расейскія словы «аконны кораб» ці «аконная коробка» па-беларуску будуць таксама «шуфляда». Ужывайма свае словы. З вами быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.